Новую малочна-таварную ферму гірмантаўцы на 765 галоў у агракамбінаце «Мір» пабудавалі літаральна за паўгады. Генпадрадчыкам на аб'екце выступіла пружанская ПМК-22 «Брэст-Аблсельбуда». На будаўніцтва было выдаткавана 2,5 мільёна рублёў з абласнога бюджэту і больш за мільён уласных сродкаў. Акрамя таго, работы прыкладна на 700 тысяч рублёў былі выкананы гаспадарчым спосабам. Пры той колькасці буйной рагатай жывёлы, якую мае «Мір», а гэта 17 тысяч галоў, яшчэ адна новая ферма была проста неабходна. В мире сегодня проблема. Проблема одна – комфорт. Нет комфорта для животного. То есть скученность. А скученность – это сегодня и качество, это и здоровье, это и воспроизводство. Вот и все. Вот над этим работаем. На сегодняшний день ферма укомплектована. 228 голов стоит в коровнике номер один. В коровнике номер два то же самое, 230 нетелей стоят. Сегодня уже доим 20 килограмм на корову или на первотелочку. Сегодня рабочие места, штатные комплекса. Это где-то порядка 18-22 человека будут работать на комплексе. Увидите, сегодня все механизировано. Сегодня кормовая смесь будет подаваться каждой группе коров в зависимости от его физиологического состояния. На працягу некалькіх апошніх гадоў у Баранавіцкім раёне было пабудавана 6 малочна-таварных комплексаў, што паспрыяла аптымізацыі працоўных рук. А павелічэнне колькасці даільных залаў добра паўплывала на якасць малака. Больш за 92% гатунак экстра і вышэйшы. І ўвогуле, калі меркаваць па дасягнутых паказчыках, для жывёлаводаў раёна гэты год быў спрыяльны. По итогам года ожидается более 5840 килограмм молока на корову. Это более 400 килограмм плюса к уровню 2018 года. Производство молока будет более 108%. Это тоже один из лучших показателей за все последние годы. Темп берут все сельскохозяйственные организации, без исключения. Это нас всех радует, что большое внимание и как руководитель, так и специалисты уделяют внимание отрасли животноводства, потому что молоко – это основа для жизнедеятельности любого хозяйства. У планах на 2020 год у Баранавіцкага раёна будаўніцтва яшчэ дзвюх малочна-таварных ферм з фінансавай падтрымкай абласнога бюджэту. Адну з іх на 640 галоў таксама пабудуюць у агракамбінаце «Мір». Другая на 1100 галоў з'явіцца ў гаспадарцы «Сталовічы Агра». Алена Ракуць, Людміла Салзана, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».